Начал жизни в хрущобах городских. Уже пишет Что? кого-то там, коллегу какую-то. Так, Кто там? Что за- это не мой канал. Это не твой, я знаю, это кот пишет там уже кого-то. Добрый день, поважанные сябры. Як я і анонсував, приїхав я з Вітиком, приїхали ми на... У нас там идет на канале на Народном репортере? Ну, звук хороший, проверь. Сябры, як я і обіцяв, ну, думаємо, съездим, значит, з Вітиком на передвиборчую кампанію з Подарок-Колоса. Просто цікаво поглядеть, тому що було повідомлення у діаспори Вроцлава. Ось, ну, може там з ким познайомимося, поглядим. До початку засталося, скільки там хвилин, 6 чоловік глядіть, всім привітання. До початку засталося хвилин 10, ось, Максима, я думаю, що може не дадуть там стримити. Ну, принаймні, поглядіть, що там, скільки людей прийде, вельми цікаво. І, ну, послухаємо, як це здійсняється. Господар Колос же там написав, що потлумачить, чому треба йти в координаційну раду, то все, ось, поговоримо. Так, 6 чоловік, глядіть. Здесь ми знаходимося в такому районі, зараз я вам покажу. Поки що там замкнено. Потім ми хочемо сходити, прогулятися на остров у центрі Вроцлава. Там такий є дивний остров. Може хто не ведає, там влади города дозволяють пити пиво. Ось це єдине місце, де можуть люди пити пиво з бутилек. Ось там стоять прибиральні, їх доволі шмат. І, ну, це, как бы, місце більше молоденов. Там молоденов шмат, звичайно. П'ють пиво там. Ну, не завжди це пригоже. Я там рідко вітаю. Арсеній Черданцев вітаю. Ранечек Левандовський. Ветер задувает. Задувает? Кажуть, ветер задувает в микрофон. Я не брал с собой эту. Не брал с собой. О, подожди, а той чоловік увійшов, все, він ушов. Слухай. Вітик. А той чоловік де? Він пішов? А ти не бачив його? Слухайте, тут стояв чоловік, ми думали, там нікого нема. Так. А тут закрито. Так, куди нам тут потилить? Это, глядите, тут некие Рада, Слонский, Зв'язок, Есперанский, Силезия, Эсперанто. Эсперанто это язык, что ли? С того же нет, там хтось есть. Зараз мы... Ну что, пойдем? Там хтось есть. День добрый. Ось, Андрей уже тут, Давай. а мы думали, никого не будет. Конечно. Добрый. Здоров. Привітання. Здоров. Прямая трансляція ідеї? Ну так, слухайте, я сподіваюся, її можна вести? А я не ведаю, я не організатор, я ну- гость. Я... На тебе нікого не показувати. Ага. На меня Максима тоже. Не, можна на мене, я не слухаюсь. Ні, глядите, звичайно, як робиться. Чоловік глядачі, все, більше мені ж ти потрібен. Я зрозумів, я не супраць. А людей не знімати. Я Я не не супраць, супраць. але ж я не уладальник помешкання, я не організатор. Тому, Ну, понятно. якби... А хто? Ще нікого немає? Ще нікого нема на 6 годин, просто Ну. ще якби 12 годин, 12 хвилин. Так, 12. Тому якби почекаємо. Я Добре. рекламирую. Ага. Ось, Подар Колос. Всім привітання. Зараз буде нам розповідати, на що йти в координаційну раду. Ну, ось бачите, Ти ж ведаєш моїх глядачів, як вони ставляться Конечно. критично. Я вже чекаю хейту. Ні, ну тут же справа не в хейті. Здорова критика – це ж нормальова реч. Згодна. Ось, тому Коршун. Он был в Раді, ти ж не так робив, то так. Не, я не був ще А как же потом. его критиковать? Он
ось коли він побудзе, да нешта не тое зробіць, ну тогда і будзе А так, критика. так ён А там... тому що ми зараз критикуємо те, що чоловік ще не робив. Ну це не критика. А тут, ну, просто питання. Аж так, а що він може? Так, а що він може зробити? Ну ось, ну так не треба слова тут критика. Так, Ні. так, правильно. Добре, давайте почекаємо когось з зараз організатора, я тому що там написала. зачинено поки що. Машина до години. Зараз, А що я це за написала. помешкання таке? Ну, тут гэта помешкание суполки нашей Росовской. Завтра Лена Петровна там буде виступати. Максим, А вчора ніхто не був прийде. Пал Палич Латушка, так? Я скажу, що я ввогуле випадково знайшов сьогодні випадково гэтую об'явку. Так. Я б не пішов би так само, ну. А А на Павла вчора? Павловича я б обов'язково би сказав. Да я не ведаю просто по рекламі. Як это СМІ таке? Кажуть, що було аж цілих 8 чоловік. Ось бачите. Не ведаю. Я бы был бы девятым 100%. Ну, бачите. А скажите, будь ласка, можна ми сюди ровери свої загонимо? А для чого? У сродок. Чай. Зачем? Можна? Що? Я не ведаю, я просто Я не так само. організатор. Так ви ж Я кажете, організатор. так ви ж кажете, що це ваше помешкання. Так я ж Росовская. Ну, Ну, так это наша суполка. ну. Ні, так, коти не потырили. Та я трохи стояв. Ну, гляди. Мой-то велик танный, твой-то... Він ще 50 стояв. Так, слухай, ти з Варшави приїхав, так? Я з Варшави приїхав. А скажи, будь ласка, а ти це за свої власні гроші робиш? Так, конечно. Ні, я цікавлюся, Ні, тому конечно. що ти ж ведаєш, людям грошове питання завжди ось цікаво. гэта докладно за своє. Ось, і туди, і сюди білет, якби, все гэта, ну, тут невеликі розходи, я вам скажу, білет з Варшави до Вроцлава коштує 65 злотих, а тут, а коли тягник, там 77, каратей 200 злотих, вот так вот, коштують білети, і поїсти, і попити, і гэта, тому, якби, я думаю, що гэта недорага, нават калі я па ўсіх гарадах праеду па Польшы, ну, падлічыце. Калі да Вроцлава 200 злотых, то на 5 гарадоў гэта будзе 1000 злотых, ну, гэта 3-4 дні працы ў Польшы. 3-4 дні, а Так, поїсти. це яка- Ну, ем я то все роўна, ем у хаце, якая розніца, калі я еду, я ем, калі я дома сиджу, я ем, ну, гэта як бы так. Я, правда, ось, ну, не ведаю, бачите, там чоловік хоче зайти, але не хоче, щоб його здимали. Я його не знімаю. Ну, якби тут вся справа в гэтым. Не знімати вас? Я не буду, не знімаю. Все, накерував на себе, так що не хвилюйтеся. О, бачите, нас уже 5. То есть І я глядіть, ще 20 пере- Шановне господарство, пишіть питання Андрею. Я з ним розмовляв на каналі у себе. У принципі, питання, які мене цікавлять, я задавав. Ну, ви так само задавайте, я під час виступу, може бути, а може і зараз, поки ми стоїмо, чекаємо. Я просто пораю, може бути, домовитися з організаторами, з владальниками помешкання, і тоді можна просто виставити камеру, ну, і так. Я просто ведаю заўсёды, што ёсць людзі, які не хочуць здымацца, таму себе веду вельмі акуратна. Ось, і камеру пакуль што направіў на сябе, а потым, калі будзе выступаць, попаў у кадр і ўсё. Проскочив Павел Павлович, так? Вчора. Ну, я б схадзіў бы на яго. Ось, ну, Я завтра запрошую. Тебе, так? А хто ще На кого? нагадається? Да, Лену Петровну Гналку запрошую. На кого? На себе. На себе Ви запрошую. зверніться все. Так. Ну и что? Ну, бачите. Ну, ось День это добрий. Давайте я вас... Сябры, пакуль што нікога нічога не паказваю, чакаем арганізатараў, каб вайсці. Вось тут аказалася, што яшчэ адна жанчына ідзе ў коордынацыйную раду, вось добра, вось Давай, зараз я выйду. пазнаёмімся. Ад якой, у якім спісе? Белорусидеяние. Беларусы дзеяння. Да, Так, да. а хто у вас лідар спіса? Ну кто, Зянкович? А, Юрась. Зянкович. Зянкович, Коршун, да? Да. А мне гледачы кажуць, слухай, давай тебе не Коршун, а он что там, попутал берага? Куды гэта ён пайшоў там, са Шыгельскім разам, Зянковічам?
Я кажу, Серега, давай виходь у ефір. Питання є у глядачів до тебе. А він каже, працюю шмат. Хочу прийти до тебе свеженьким. Таким, а не постоянно роботи. Поважане господарство, Коршун поміняв роботу, зараз буде дальнобоєм. Да? Да. Ну, по Польщі. Я ж документів нема. Ближній бой, я б сказав, не дальній бой, так. У Ну, в сенсі. сенсі того, що Ну, я ближній ще жартую, бой, да. да, тому що тут по Польщі можна з раниці доїхати у будь-який куточок. Ну так. Ну просто справа в тим, що він вже 1,5 роки робить карту побута і Мгм. паспорт. Ну, як я, можете 1,5 гэта роки. глядачам сказати, я так само роблю 1,5 роки. Карту побута. І увогуле я ще чекаю децизію, не то що карту побута. Я ще за 1,5 роки не отримав децизії на... Ну, я подався у 24-му році. 24-м, зараз уже 26-й. Я чекаю, ось. Ну, дивно, звісно, ну я не можу про це все розказати. А ви питаєтеся, на що я йду в Координаційну раду. Ну, Вот питання ё-моё, прошу, ну ж не можна чекати. І все. Так а что вы поменяете? Вы думаете, что если вы придете у Координаційну раду... Думаю, Я думаю, що коли я прийду, у мене з'явиться інструмент. А як я їм Який скористаюся? інструмент? Який інструмент? Ну, ось, вот как вы бачите, вот мы вокруг стоим, який інструмент? Ну, вот пришли вы в Координаційну раду. Окей, і ви хочете щось змінити. І що ви починаєте робити? Згодно статута, так? Вы собираете голосование на 6 человек, чтобы минимум 6 проголосовало, так? И выносите питание. То есть 6 человек с вами сгодны, выносите на голосование. Ну, ось, наприклад, как я робив з Машинським. Все, вийшов я на голосування. Ага, розкажіть, ось мені, до речі, цікаво. І що там отрималося з Не-не-не, Машинським? так это С школа. Машинским отрималося, что меня даже повестку поменяли. То вот у меня была повестка с Машинским, за что голосовали люди? Вы высказали меркование своє. Ось як політики, як членці Координаційної ради, Машинський з'являється гаманцом Лукашенка? Чи ні? Я не ведаю. Ось. Андрей, Так. Андрей. Так, я зараз даю йому телефон. Ага. Давай. Ну, все, брат. Добрий день. Я не давати не ведаю, що. Сколько нас здесь там? 19. Ян. Нормально? Зараз протягнемо собою. Тут. Так, він їде, він іде, або їде, я його чекаю. Ось, зараз він приїде, да. Да, він буде. Да, добре. Галочка. Все, дякую, зрозуміла. Я завтра... Так, протягиваю, Сам- значит. Ти можеш... Собирается по этой повестке собираются Ага. люди, чтобы отказать на питание, як вони ставятся до Машинського. Он гаманець Лукашенки, поплечник або или нет. І ось, і по ходу собрання повестка переворачивается у тое, что у мяне нема доказов, что ён коррупционер, что он гаманець Лукашенки. То бок, я ставил вообще про другое. Как вы относитесь к нему? Тогда же было расследование польского этого Бертольда, поляка, было расследование по его кошелек Лукашенко в Варшаве. И я ось скажу Павлу Павловичу, ось глядите, ось, ви ж займаєтесь корупцією, ось він вийшов, а доказів нема. І ось вони просто все це переробили, але абсолютно іную реч. Ну, глядите, І ось ви, наприклад, Ви виносите... мене питаєтеся, ну переробили, так, ось Ян прийшов. І що? Ага. Вітання. Чому ви не приймаєтеся? Там А там зачинено. закрито. Я ж тобі пропонував вас Питання. Ні, я ж не вмію, якби, я не... Я серьезно думаю, проходите. Вы не переживайте, я камеру на людей не направляю, ніколи. Все, сябры, движ почався, прийшов некий чоловік, который натхнив усіх істи наверх. А ти казав, що це не цікаво. Ну, бачите, 6 чоловік – це мої полатушки, а я тільки прийшов по політику, бачите. Так, так. Прикольно было, конечно. 8 человек с ним вместе. Це той самий Ну, бабу, как люди Так, сябры, идем. Так, доки долго делают,
ибо очередь там был зеленый свет. Ну я вам нагадаю хороший кейс Сергія Тихановського, якому вельми хутко зробили документи. Ось Павел Северинець уже вроде бы как зробив. Ну що роблять? Своїм роблять хусенько. Так, ну что, сябры. О, тут такое маленькое помешкание. Так, а где вы будете? Я за столиком буду, наверное. За столиком, окей. Як скажете. Все, тогда я на вас накировал камеру. Ага, добре. Все, сябры. Так. Все, вот глядите. А, сябры, она вот, и идет всё. уже, так? Трансляция идет давно. Супер. Ой, как никто не это, вот камера. Головне, направлена. щоб вона не упала. Можемо поніже трошки. Чи ні? Бо вона так стоїть, не... Спокойненько. І вона стоїть так нетривало, що тут... Так, просто чтобы никто не... Ну так что, ось пришли вы и кажете, давайте-ка, какое у вас будет питание, например? Слухайте, давайте по черзі, бо ми не будемо перетворати... Все, мы уже начинаем? Не, почекайте, ну ми не будемо перетворати. Все буде... я пропоную все зробити, скажімо... По регламенту? Да, нет, так Не то, що по регламенту, ну не як організовано, так? А не одразу укидатися у Андрей, трансляцію. ось, глядите, ви самі почали эту розмову, я її просто протягую, а Я зараз ви розумію. її обрубаєте, тобто, і кажете, що по порядку. Я не супротив, я не супротив. Ми ж не можемо просто з вами зараз сісти і вести стрим, правда? Конечно. А ось Я люди ж тут прийшли, гость, я ж тут гость, ну, как люди бы. прийшли, і якби я з задоволенням протягнув цю розмову без проблем. Тільки що... О, я Информация идет сама. Так что Сергей приходит. Что? Завтра, в этот час, слухай, Завтра? так, коли не столишься. Коли хтось Завтра у меня эфир с этим, с Кондратенко. Я думал сегодня с ним заробить, но сегодня ось Андрей приехал. Я убачив випадково эту афишу, то я пришел. Потому что думаю, надо хоть познакомиться хоть с кимсь с суполки. Ой, нічого. да, познайомимося, значить. Мені ж... Я сапраўды, до речі, не чекав, а гэта мікрофон? Это микрофон, у нас же все профессийно. А, ну добре. А коли так, то... Історія закопать. Добре, ну зараз... Ось такого яшчэ у мяне не было. Ось, калі едзеш на сустрэчу офлайн, а атрымліваецца яшчэ і офлайн, і онлайн, ну добра, хай будзе. Ось, я не супраць. Зараз можа нам Ян зробіць каўкі, так? Ось, і можна будзе пачынаць. Я прапаную гаспадарству такі так поставіць нашу з вами размову. Спачатку я трошки раскажу хутенька пра тое, навошта я іду ў каардынацыйную раду. Пасля я хочу расказаць, якая будзе ў меня праграма. Таксама коротенька, тому што я думаю, што ўсе тут прысутныя ўжо ведаюць. Ну, а пасля я просто збіраўся ўвогуле выслухаць, што тут ёсць, якія праблемы ёсць у беларусаў Вроцлава, вось, паглядзець, паразмаўляць аб праблемах. Ну і я гатовы да вашых пытанняў. Гэта натуральна, без праблем. Ось. Ну што, 6 чалавек гэта амаль што як у латушкі. Так? Ну, насамрэч, канешне, гэта бяда. Гэта бяда, што столькі людзей збіраецца. Ну ладно, на мяне, я яшчэ ноунейм, і мяне ніхто не ведае. Но мне насамрэч і крыўдна, і шкада, што да Павла Павловича вчора прыйшло так мала людзей. Хоць гэта і пятніца, але ж ну, ўсё ж такі ў яго большы, значна большая вядомасць. На волі так само, што хочеш. Да? Ну, бачыце, мне падаецца, што і гэта і ёсць ну, нейкі паказчык, так, нейкі паказчык таго, што вся наша справа маргіналізуецца. І я вось... Людзі стаміліся, я ведаю. Ну, дык гэта не повод для таго, каб нічога не рабіць. А вось гэта я дакладна. Ты яшчэ самы моцны, што можаш робіць.
по духовным правилам есть такое. Коли вы ничего не можете разрубить. Але все ж таки подтягнитесь. Вот это будет победа. Я згодна з гэтым. Я згодна з гэтым. Як эта лягушка, якая в молоко попала, эта лягушка, так? Ага. Ну, приклад. Она сразу лапки спустила и на то пошла. А другая давай барахтаться. Ну да, масло сбила. Да, масло сбила, и ты вышла на это самое. Де ж там нейкая музыка гучная, Так, я ты- можу ты прикрити сам трошки. у нас. Так? Тут школа некая танцев альбо... это не отсюда. Учить. Это отсюда. Ну вот так будет лепей. Ось 6:1 уже есть. Есть, да. Ну, 5 хвилиночок. Я ще літерально, я вже тут звертаюся і до нашої аудиторії, яка на каналі у Сергія, як народний репортер, так, я ще почекаємо парочку хвилинок, я думаю, і почнемо. Коли будуть там коментарі, ну, придется відказувати на коментарі так само онлайн. Ну, це насамрэч добре, мені подобається. Мені подобається. Ну, всё Так, у меня равно. там на голове все нормально, а то скажут, что я еще приехал, я с поезда только что, навод у люстерка не поглядел. Ну, кредитность, это велика мужность. Поспробуем. А вчора тут так само в этом помешканні було все, так? Не. Ага. Гэта, ну, я просто подумав, що гэта памяшканне, гэта сядзіба грамадскага аб'яднання суполка Беларусі Вроцлава. Ага. 4 гады, на жаль, не атрымалася знайсці большае памяшканне, а у гэтым годзе нам нарэшце мы знайшлі адпаведнае памяшканне на гэтым жа паверсе, а напрыканцы яно ў 3 разы большае, зараз мы ремонтуем. Да. І мы, як традыцыйна, ўсё гэта памяшканне таксама не толькі для самого суполкі, Ага. тут Для ўсіх збіраецца беларусаў. так. Мы вось, напрыклад, ну, суполка прыняла рашэнне дапамагаць інфармацыйным усім кандыдатам. У нас была афіша і Платаволі, і Латушка, і Коласа, і таксама адкрыта для ініцыятыў беларускіх, які электронных Гэта супер. Тут праводзім мерапрыемства. Гэта супер. Вось я гэтым і скарыстаўся. Бачыце, вось такі я чалавек. Скарыстаўся дазволам. Да. А ты завтра працуешь свободный, что как крышку на пару ранее сама открыть помешкание. Поганина працує. А у сколько пошаток? Так само щось возьми. Ну, постараюся прийти. Я планував бути, але не планував загадзя, але постараюся. Добре. Если хотя бы на полгодины ранее. Сегодня у меня просто форс-мажор, я от недавних пор долучился до родинных альбом Дежелковых. Да, ну да. И сегодня у них проводится раз на год ванны забрания. Это супер усик, скажем, шарады. И там расстегнулось на 4 годины. Я думал, что у нас складалось. Ну, у нас самое сторожение, там проводится раз на год обов'язково супреши, а там 4 години супреши, сварки, порошинка. Але это демократия. Да. Ну, Так вот, ты самое, расскажу вам анекдот. Теперь Шапелев, да? Ну, звонит до меня Шадурский, пан Шадурский, говорит: Алена, ты видишь, в стене землю раздают. Я же это господыня, у меня же 50 соток земли там в Ткачах. Ага. А я говорю: ты что, ты самый, Виктор, это ж добро. Говорит, списатель, это был списатель включить. Вот это, а кто списатель? Ирина, значит, Сарина, значит. Ну, добро, я кажу. Ну, все, так,
Я вірю хутенько, тому що треба некий докладний час і треба здати списки. Я телефоную клієнту. Ірина, ти списи збираєш? Ну, сміється. Ну так, збираю, ти вже друга чи третя сходиш мені на ці списи. Сьогодні ж 1 апреля. Ну, коротше, я вже за цей час, я вже побудувала там, значить, вже на цей Паспорт достали, так? Уже все посадили, кабачки посадила, с Уже и поречка растет, Я так. вже полку сюди запросила, я вже шашлики там зробила і поставила некую будильню, так сказати, такого. Хто ж так гарбату, вода. Мне каву, коли можна? Кава ще хвилинку. Ага, добре. Гарбату выбирайте, черная, без сахара, зеленая. А кава есть? Так, зараз буде готова, кава ще хвилинку треба почекати. Окей. Ага. А Ну мне ж, просто воды. Но я, можно там барачать, какая там, и вот такая, так. Понял. Я на Знаком людей из диете. зала. Но у нас пока что... нас всього тут 6 чоловік, так? У нас в помешканні 6 чоловік і по справі ми ще якби не розмовляємо. Та ми знаходимося у помешканні Суполки Вроцлавської. Ось, і сказав керівник, що... Керівник, я був керівником 3 роки, зараз я шероговий, у нас нова рада, вже зміняється кожні 2 роки. Тому я був 3 роки керівником, першим керівником, зараз у нас дівчина керівниця, керує Ірина Бразецька, і я просто шероговий через А організацію. як ваше ім'я? Ян Марков. Ян Марков сказав, що тут буде у їх велике помешкання, зараз Воно вже є. на ремонті, і потім буде велике. Ну, тут така маленький покойчик и велизарный балкон. Показывать не буду сябры, потому что, ну, есть люди, які не хочуть, щоб їх знімали, тому не будем ризикувати. У нас главный герой – это Андрей Колос. Рихтуйте йому питаннячки. Так. Скільки там онлайн, мені цікаво ось. 34. О, це вельми добре. Всім привітання, усім 34 чоловікам. Плюс 6, ось, бачите, вже 40 чоловік є онлайн. Тому це вельми добре. Бачите, вже... Ось могу одно питання уже задать вам, такое разминочное. Разминочное, давайте, разминочное, поки рихтується Вот кава. пишет вам такой Андрей Новиков, Воропаев. Видите его? Не ведаю, не пам'ятаю. С какой целью пытается, ну, он просился у друзья ко многим в Фейсбуке и ко мне в том числе, но после уточняющих вопросов, для чего, кто он и чей, ну, типа, не отвечал. Ну, написал, что сливался. Некі питання дивне, звісно. Глядите, я не пам'ятаю, з якої метою менавіта до чоловіка гэтага я прасціўся ў сябры, але ж часам я клікаю на прашуся далучыцца да сяброў на тых людзей, хто мяне каментуе. То есть, калі чалавек мяне каментуе, а я хочу нешта даведацца пра каментатара, то гэта як бы зразумела, што я клікаю на кнопку, каб даведацца, таму што часам бывае старонка былавая закрытая, а калі, вось, дзякую Яну за каву, вось, дзякую. І часам бывае старонка закрытая, і калі мяне каментуюць, я спецыяльна гэтых людзей, усіх, хто мяне каментуе, я дадаю да сяброў. Ну вось такім чынам, хіба што гэта такі шлях. Можа быць яшчэ, што мне спадабаліся каментары гэтага чалавека проста. Я чытаў пад нейкімі іншымі каментарамі, і мне проста падабаецца каментар. Ну, вось чалавек каменціць, і я разумею, што ён мой аднадумца, і я хочу яго далучыць вось як аднадумцу да сяброў. Што тычыцца пытанняў, чаму я не адказваю, ну я просто адразу хочу сказаць, што у Беларусі і тут я як бы чалавек трошки бываю заняты і не заўсёды магу адказаць. І зараз, напрыклад, да мяне даволі такі шмат людзей пішуць, незнаёмых людзей, і часам я магу просто прапусціць, асабліва вось пачынаючы з канца лютага, я штодня атрымліваю десяткі паведамленняў ад людзей, і часам просто не хапае часу, ну так.
Тому ось якби, пробачте, коли ось спадар, який задає питання, хоче долучитися до сябров, коли ласка, хай натисне, я натисну, тут немає ніякої проблеми. Тобто я нікого не позбігаю і я амаль що нікого не баню, так називаю. Бан тільки самих людей, які порушають просто звичайне правило. Так якби. Добре. Коли вже у нас ва усіх є що попити. Цукор не треба капельчик? Я посадку принесу. Ось. Коли у нас уже є ва усіх що подарував, то, що я відкажу спочатку. Давайте так, спочатку я... Хіба що треба спочатку розказати, що я несу в координаційну раду, а після відказати на питання, чому я туди йду. Так? Значит, моя программа довольно-таки простая. Программа не только моя, это программа всего нашего спису. У меня так само в списі шмат поважаних людей, адукованих поважаних людей. Тому програму ми робили разом. І наша програма, вона накерована менавіта у большей ступені на життя наше діаспоральне. І в меншій ступені на некую справу, на некий уплыв на Беларусь. И я потлумачу чому. Тому що я не бачу інструментів у нас, як у діаспори, моцно поуплывать на Беларусь. Конечно, дякую велике, пробачте за цукор. Конечно, я разумею, что некие инструменты есть, але ж яны нязначныя и в связи с тем, что мы не субъектные. То есть, когда у нас нема субъектности, пробачьте меня, нас никто не будет слухать. Вот, так. Что тычется моей программы и ее основных накерунков. Это 3 основные накерунки, можно сказать 4, так? Давайте визначимся. Перший накерунок, я б назвав його, гэта накерунок дапамогі беларусам з адаптацыяй і легалізацыяй. Асабіста я бачу, што з адаптацыяй кожнага чалавека складана, а з легалізацыяй праблемы ўзнікаюць у кожнага. Нема чалавека, хто прыехаў, яго так хопа, і там все хутенька і быстро. Асабіста мае праблемы, гэта праблема таго, што я падаўся на міжнародную абарону у 2024 годзе. Зараз ужо хутка май 26-го, у мяне нема дэцызій, то есть рашэння па-польску, і гэтага рашэння няма. І калі раней у беларусаў была свая чарга, так, і беларусы за 2-3 месяцы атрымлівалі ўжо не проста рашэнне, а ўжо пластык, то зараз гэта не робіцца. І такіх прыкладаў я асабіста на сваёй асобе магу прывесці шмат. Канешне, я не кажу, што нічога не робіцца, але робіцца вельмі так шмат нашымі інстытутамі, гэта ўсё робіцца для паказухі, скажем так, для прафанацыі. І яшчэ адзін прыклад магу прывесці, так, калі я сюды прыехаў, мне дапамог ЦБС, Цэнтр беларускай салідарнасці ў Варшаве, яны мне дапамаглі, так, дзякую ім. А вось мінулым летам прыехаў мой сын, і яму адказалі па тэлефоне, што дапамогі не будзе. А чаму не будзе? Бачыце, Трамп прыйшоў, скараціў фінансаванне, і ўсё. Не аказваем паслугі. Я гэта не выдумляю. Гэта так і ёсць. І тут, вось у гэты момант, у ліпені мінулага году, я зразумеў, што мы не проста залежым ад грантаў, а наўпрост гэта кранаецца майго жыцця. Майго. Людзі, якія бяруць гранты, ЦБС, гэта ж все ж таки фінансуецца за конт грантаў, і блізка ў сувязях са Светланай Ціхановскай, так, яна туды часта прыязджае, там выступае, так, як бы, скажем, пад патронатам, назовем гэта так. Я ўжо не ведаю, якія там моцныя сувязі, не буду казаць. Я гэта заўважыў. І мне ніхто не дакажа, што не, ўсё робіцца. І тады, летам мінулага году,
Ви просто не бачите, я почав всім телефонувати, тому що допомога була потрібна. Я почав всім телефонувати, і всі, як один, казали, ой, ми гэтым не займаємося, нема грошей, не видатковано і так. Я згодний. Гранти після там в осінь вже знову пішли грантові, скажімо, фінансові потоки, і вони пішли, і якби там уже допомога, яка сікась-накась не пішла. Але сам інцидент, ну, само те, що відбулося, мені гэта не сподобалося. І може бути, звісно, гэта не основна причина, но може бути гэта маленькая така кропля, яка примусила мене, як активіста, задуматися, ну а що робиться, ну чому так? І я згодний з кожним, з тим, хто зараз представляє наші інститути білорусів за межа, я згодний з кожним порозмовляти об гэтым інциденті. Об інциденті, який відбувся летом минулого года. Коли раптом все программы почали закрываться, не оказывать послуг, у всіх почалися проблеми з орендою помешкання і так далі. Гэта наша суб'єктність, по-вашому? Гэта не суб'єктність. Ось дякую білорусам Вроцлава, які тут самі, ось ми зараз сидимо в этом помешканні, і вони самі скидаються, самі організували свою суполку. Глядите, я вам привожу приклад, за яким я буду йти у координаційну раду, який я буду просовувати як приклад. Глядите, ось я зараз знаходжусь на території суполки білорусів Вроцлава, які самі організувалися, і вони ще й допомагають їм. І вони помешкання збирають, у їх тут свої органи умовне керування є. Так? Гэта самостойная суб'єктна адзінка. І мені гэта падабаецца, дякую людям і білорусам Вроцлава. Вось. І калі гэта змаглі зрабіць беларусы Вроцлава, чаму гэта не могуць зрабіць беларусы Гданьска, альбо Беластоку, альбо Варшавы, альбо Кракова? Ну, я не разумею. Я бачу, што вось прыклад. Вось я зараз за гэтым столом п'ю каву незалежнай структуры ад грантаў. Вось яны мяне запрасілі, яны мяне частуюць. І гэта ёсць, і гэта не толькі, гэта не адзіны прыклад. Але гэтым, ну, ніхто не цікавіцца. Все в основном берут повестку, все крутится вокруг грантов, вокруг институтов, институций, які зараз у нас обраны. Ну, это первое. Другое. Давайте перейдем до другого. Про гранты, про финансы, про самофинансование, я думаю, тут все зразумело. Приклади есть, бачите, я тут сижу во Вроцлаве. Наступный пункт программы – это стварэнне інтэграцыйных класаў, тому што я выкладчык сам. У сферы адукацыі амаль што 15 год прапрацаваў, з іх 11 год я прапрацаваў у Ваўкавыскім каледжы. Таксама ў школах разлічных там кароткія перыяды працаваў. І што я хочу сказаць? Мне баліць душа, у мяне ёсць дачка. Так? Мне баліць душа, тому што яна приехала сюда в 1 классе, зараз ходит у 5, и что вы думаете, она по-польску шибче мовить, чем на иных мовах. И я лічу, что коли нас тут сотни тысяч, а нас тут сотни тысяч, то мы можем собраться и пойти и домовиться с владами Польши, ну, принамсі, хто Польши, хто Литвы, хто Грузії, і домовиться об тим, як створити не школу, а просто звичайний білоруський клас інтеграваний, де буде просто додаткові 4 предмети. І гэта магчыма. Ось. Я скажу так, я не бачу от дзеючых інституцый, ни от офиса, ни от кабинета, ни от координаційної ради, я не бачу намаганняў. Тому що, коли є намагання і не атрымалася, виходить звичайна новина. Ось ми там змагалися, ми подали, ми пилили, рубили, но не атрымалася. І недзе повинно було проскочити гэтая новина за 4 годы. Ви бачили таку новину? Не бачили. Чому? Тому що вони гэтым не займалися. Ну, як ви мене можете переконувати, як хочете? А діти ростуть. Ну, я не ведаю, може бути, у кого дітей нема, там, хто у нас, давайте узгадаємо наших лідерів, так? Добре, я чув, я докладно не ведаю, зараз пробачаюся, коли я помиляюся, але ж я чув, що у Тихановської діти в Америці, так? Ну, добре, окей, маю справу, може, не самий лепший варіант, не самий кепський варіант.
У Павла Павловича дети повырастали, у Франака, пробачьте, детей нема. И як бы, ну и давайте не будем займаться гэтымі детьми, хай тут хутенько ассимилируются, но дети это наше будущее. А коли наше будущее, мы и так хутко ассимилируемся, мы и так, скажем так, з усіх мігрантаў самые хутка, як бы гэта, прыстасаванцы такія. Ну, а тут яшчэ і калі мы страцім сваю адукацыю, ну все. Ёсць, канешне, шмат праектаў. Так, там я працаваў у беларускай школе у Варшаве 2 гады, але гэта онлайн-школа па вечарах альбо па выходных днях. Там толькі па суботах з другого года можна было прыехаць недзе там сустрэцца. Все гэта добра. Супер, я падтрымліваю такія праекты. Але ўсё гэта ненадзейна і ўсё гэта не стварае у дзецях прыналежнасць да беларускай нацыі. Толькі школа, звычайная па-польску подставова, па-нашаму средняя школа, так? Гэта ўсё толькі школа можа нейкім чынам яшчэ захаваць. Усе гэтыя курсы, рэпетытары, гэта добра, але гэта ўсё не на тым узроўні. Сканчваю другі пункт. Трэці пункт праграмы маёй – гэта стварэнне так званых сабесаў у вялікіх гарадах. Я думаю, што першы горад будзе у нас Вроцлаў. Вось я актывізую справу вось з гэтымі людзьмі. Дайце мне, просто зараз няма часу, зараз предвыбарная кампанія. Я думаю, што можна будзе стварыць сабес. І гэта і недорага каштуе, і гэта дапамога людзям па 3 накірунках. І кірункі гэтыя простыя. Гэта юрыдычная дапамога. Гэта дапамога псіхолага, калі патрэбна, таму што часам нам усім патрэбны псіхолаг. І гэта дапамога перакладчыка, чалавека, простага чалавека, які не проста там перакладае нейкія юрыдычныя паперы, а проста дапамога чалавека, які пойдзе з табой за руку у некую установу, у жонт, так, у Польшчы, так, і проста за цябе нешта запоўніць і дапаможа табе. Таму што часам прыязджаюць людзі, якія не разумеюць польскую, альбо кепска разумеюць, альбо могуць толькі размаўляць і не умеюць чытаць. Гэта людзі сталага веку, так, і ім патрэбна дапамога, іх проста трэба браць за руку і весці. Таксама, як прыязджаюць проста людзі, бываюць, ну, людзі простыя. І яны, калі нават атрымліваюць кансультацыю, яны пасля выходзяць, як гэта інапланетяне, так? Ну, і не ведаюць, куды ісці, бо таму што я вам скажу, і ёсць, і да мяне звярталіся. Я браў людзей за руку і вадзіў па ўжондах. Ну, па ўжондах гэта для Польшы, для Літвы, там па райсполкомах літоўскіх, так, альбо па грузінскіх. Тым больш па-грузінску у нас ніхто не размаўляе. Гэта цяжка, і па-літоўску, літоўская мова не падобная на мову славянскую. І цяжка, і трэба браць чалавека і весці, і проста дапамагаць запоўніць звычайныя дакументы, бо людзі баяцца у банку нават запоўніць дакументы, таму што там альбо там па-літоўску, альбо па-польску, альбо па-англійску. А людзі часам бываюць не ўмеюць па-лацінскі нармальна пісаць, таму што школы пасканчвалі там яшчэ ў Савецкім Саюзе альбо ў 90-х, і ўжо забыліся, як тыя літары нават пісаць. І вы смеецеся, насамрэч такое ёсць, я з гэтым сутыкаўся. Таму вось сабесы я бы арганізоўваў. Я не кажу, што нічога не працуе. Ведаеце, дзе працуе? У Вільні трошачкі і ў Варшаве трошачкі. Ну, все. А што, напрыклад? Ну, глядзіце, у Варшаве я дакладна ведаю, што ЦБС дае кансультацыі юрыдычныя, но там ёсць яшчэ партызанка, якая дае кансультацыі, але онлайн, ну таксама ўсё засяроджана ў Варшаве. Ёсць некаторыя арганізацыі, але іх катастрафічна мала на тыя 139 000 чалавек, якія пражываюць у Польшы па дадзеных, якія маюць віды на жыхарства, а яшчэ падлічыце, колькі мае дзесяткі тысяч працоўныя візы, так? А яшчэ падлічыце, што людзі прыехалі, маюць па 2 пашпарты, гэта не азначае, што ім не патрэбна дапамога, напрыклад, псіхалагічная. Калі ты атрымаў польскі паспарт, гэта не значыць, што ты перастаў быць беларусам і табе не патрэбна, дапамога псіхолага. Таму вось моя праграма такая простая, яна накіравана на дыяспору. Я, канешне, заахвочваю галасаваць усіх у каардынацыйную раду, у тым ліку людзей, якія там, на Беларусі. Але ж гэта скажем так, пад адказнасць тых людзей, хто галасуе. Я скажу, што мінулым разам, хто галасаваў, ніякіх праблем не было. Бяспечная платформа для галасавання. Скачваеш, галасуеш і выдаляеш.
калі ласка, з праграмай я скончыў, так? Я не ведаю, доўга я тут размаўляў, ну, хвілін 15. Зараз я раскажу пра чаго я пайшоў у каардынацыйную раду, моя матывацыя. Ну, я ўжо трошки кранаў, да, што моя матывацыя выходзіць з мяне, з майго жыцця. Гэта хіба што асноўнае, таму што я сутыкаюсь, я ўжо казаў пра тое, што я не змог атрымаць дапамогу летам мінулага году, пра тое, што моя дачка ходзіць у школу і асімілюецца. То есть я пра тое, што мае іншыя родзічы, сваякі мае не могуць атрымаць тут дапамогу. Ну, тому що мне тут і розныя людзі, і сябры мае. І я бачу гэта, я бачу гэтыя праблемы, я бачу, як яны вырашаюцца, я бачу тое, што, прынамсі, у нас, у беларусаў Варшавы гэта вырашаецца так, суполка в Фейсбуку, так, давайте туды напішам, зараз нам там нешта параіць. Ну, вось гэта менавіта так вырашаецца. Ну, ці гэта нармальна? Ці гэта нармальна, калі нам выдаткоўваюцца такія вялікія грошы? Ну добра, бог з імі, з грашыма. Давайте самі збірацца, ну і самі вырашаць, самі ствараць свае інстытуцыі, самі сабе дапамагаць. Яшчэ раз паўтаруся, бяром прыклад з беларусаў Вроцлава. Іх тут актывістаў хіба што чалавек 50-80, так? Можа больш. Ну, давайте так, ёсць Вроцлав, дзе можа і 100 актывістаў. Ёсць грамадскае аб'яднанне, дзе ёсць афіцыйныя сябры, ёсць людзі, якія не з'яўляюцца сябрамі, але дзесь удзельнічаюць. Таму ва Вроцлаве, акрамя суполкі, ёсць яшчэ і фонды асобныя, ёсць ініцыятыва вельмі шмат. Вось бачыце? Тут якби ўсё развіваецца незалежна. Я зразумеў, ўсё развіваецца незалежна, бачыце? Вось я размаўляю з беларусамі Вроцлава, тут ёсць гэта жыццё, таму што нашы гранты яны засяроджаны на Вільні, Варшаве, так, у асноўным у гэтых двух гарадах. Вось, а тут як бы беларусы Вроцлава пакруціліся, зразумелі, што яны там недзе далёка ад усіх гэтых справаў і самі самаарганізаваліся. Вось я думаю, што магчымасці ёсць. Я не веру ў тое, што мы, беларусы, дурныя такія, што мы павінны ўзяць вот так вось і прасіць гранты. Ну, я не веру, я веру ў беларусаў нармальных, адэкватных, якія могуць арганізоўвацца. Вось, я думаю, што зразумела, чаму я іду ў каардынацыйную раду. У мяне шмат ідэй, шмат задумак. Я разумею, што я ўсіх іх не рэалізую, але я, прынамсі, абяцаю адно. Я паспрабую. Прынамсі, я паспрабую. Ну, не атрымаецца. Ні адзін палітык не 100% не выканаў тое, што ён абяцае. Але калі я не выканаю, я дакладна можете гэта зафіксаваць праз 2 гады, калі я стану дэпутатам. Я просто у сябе ў Фейсбуку просто зраблю допіс. Вось глядзіце, я пайшоў, вось я не выканаў, чаму, і я просто возьму на сябе адказнасць. Я яшчэ не бачу у нас у палітыкаў, калі вось хто ўжо 2 гады ў каардынацыйнай радзе, вось я не бачыў ні аднаго допісу, мы абяцалі і мы не зрабілі. Хацеце, я абяцанак такіх магу? Я ўсе праграмы прачытаў, і мінулыя, і сучасныя праграмы прачытаў. Но ўсе абяцаюць барацьбу з рэжымам, стварэнне вызвольнай арміі, санкцыйныя спіскі і ціск. Ну нешта там. Ну што вы выканалі? Ну што вы абяцаеце тое ж, чаго, ну, вы ствараць армію збіраецеся? Тут суполка беларусаў на каву еле-еле скідваецца, а вы збіраецеся армію фінансаваць. Ну так, ну некія, ну давайте жыць у рэаліях. Не транслировать свае мары, ну я нават не мары, фантазіі, не ведаю як по-беларуску, грёзы. Да? Мы грезім і фантазіруем, пасля бярем все, записываем свае праграмы і суем народу, як мы ідзем. Ну, ребята, ну давайте бліжэй быць да народу, давайте бліжэй быць да рэальнасці, што мы можам выканаць, ну, што мы можам зрабіць. Таму што мяне заўсёды пытаюцца, вось уже зараз, за 2 месяцы прадвыбарнай кампаніі: Андрэй, вы чыталі праграмы ўсіх? Я адкажу, я чытаў, усіх праграмы перачытаў, па 2 разы кожную. Ведаеце, у мяне самая прыземлённая праграма. Вось самая простая, самая банальная. І я нават кажу, што, ну, можа мне наўрад ці гэта жыццявіць, але ж я паспрабую. Але ж я не крычу пра санкцыі, пра ціск, пра некае там вызваленне Беларусі, пра стварэнне нейкіх арганізацый, я ўвогуле гэтай павесткі не чапаю, таму што я разумею адно.
у нас нема ні інструментів, ні грошей, нічого. Як ми будемо армію? Армія, сидящая на грантах, представляете? Ну така грантососная армія у нас буде. Ну, господи, ну мені сміх викликає, ну просто сміх. Ну, солдат такий, слухай, дай мені, коли ласка, там бронежилет, почекай, гранти, я ще не прийшли, там, айочки, или дайте мені харчування, там, почекай, ми зараз домовимося там з грантами, ну, смішно. Ну, гэта не так працуе. Ну, я як історик скажу, гэта не так просто працуе по документах. Вось. І апошнє. І апошнє, пасля можна задавати мені питання. І апошнє, наконт того, як наші білоруські інституції виглядають у юридичному плані. Гэта катастрофа. Я був директором підприємства 8 років. Маёнтак Падарожск. Я ведаю, что такое справаводство. У координаційної ради не зарегістровано. Обіцяв Брухан, Павло Латушка обіцяв. Насамрэч, координаційної ради не існує як юридичної структури. Ну, я ведаю, мне сказали, вось принамсі, спадар хіба што Азаров сказаў, нема нават пасведчання, што ты... Ён сутыкнуўся з тым, што яго на мяжы затрымалі і кажуць, хто вы? Ён кажа, я дэпутат, еду вось на некую збюрку дэпутацкую. Ему кажуць, пакажыце пасведчанне. Он, а нема пасведчання. Ведаеце, чаго нема? Нема пячаткі. Ну, то есть, што ты паставіш у пасведчанне? То есть, нема дакументацыі. Я бачыў гэтую дакументацыю у іншых арміях. Армія Краёва. Я нават беларускіх партызан бачыў дакументацыю. Там нормальные партизанские отряды, документация, там, ну, ведаете, все оформлено, там, все загады выдаются, партизанский отряд, загад, выконать, стоя, все, справаводство. У нас, як бы яно ёсць справаводство, ведаете, у гэтай, господи, прости, Мельниковой, я калісьці, ой, амаль што 2 гады, восенню, вось перед яе знікненнем, я ўзяў даведку, што я калісьці балатаваўся. Ну, я быў кандыдатам, но не прайшоў. Я взял доведку и думаю, ну что надо, ну мне треба было просто подавать на международную оборону, но я пришел, взял доведку. Я думаю, ну на доведке что ж там? А там просто роспись Мельниковой. Там нема, ну, ни печатки ніякої, ні сыходзячай документации, ни выходзячай. То есть это... Да, там просто там координационная рада и роспись Мельниковой. Ну так я таких доведок могу понадавать кому хочешь, сколько хочешь. І для мяне, як для чалавека, які працаваў 8 год дырэктарам, ствараў ад нуля, просто ад рэгістрацыі, для мяне гэта просто паказчык, гэта катастрофа. Ребята, это катастрофа наших сіл. Ну, калі наши дэмакратычных сіл, калі наши іншыя органы прадстаўнічыя, яны, напрыклад, кабінет или офіс, яны нейкім чынам там зарэгістраваныя, тому што фінансаванне нейкім чынам ідзе, то немагчыма даведацца як. Немагчыма паглядзець, яно нідзе не апублікавана, гэтае дакументаабарот. Ну так у меня пытанне, ну окей, я не хочу казаць пра гранты, халера з імі, хай яны піляць, я разрешаю, все гранты піліце, все, что хотите. Вы мне скажите, калі вы подписываетесь мной, ну я ж беларус, вони ж пишуть, лідерка демократичного беларусу, я так само беларус. Вы ж мне скажите, хоть что гэта за организация и чему я не могу на вас задонатить. Ну я не могу задонатить. Вы зайдите на сайт Координационной рады альбо офиса Светланы Тихановской. Там нема пимпочки подтрымать Светлану Тихановскую. Там есть пимпочки подтрымать пашпорт Новой Беларуси, подтрымать партизанку, подтрымать еще. А самого Франака я не могу профинансовать. А ведаете, чего не могу? Потому что, когда я профинансую, я з яго спытаю. И спытаю так, что и в хвост, и в гриву. Но он не дае себе финансовать. Его финансует альбо Америка, альбо его финансует Европа. Ну, Координационная рада. Ну, что это такое? Захожу на сайт, думаю, давай подтрымаю. Апошние 100 евро достану. Нема. Ну, як подтрымать? Кому дать? Кому? Брухану дать, ну, гроши. Но я хочу, як беларус, фінансаваць свои органы. И не могу. Нема. И гэта не зроблено было. Не было зроблено. То есть, ну, як бы, а ведаеце чому? А тому, що нема рахунку. Ну, то есть, нема куди перелічити. А рахунку нема, тому що нема юрасоби. Ну, то юридичної особи нема. І все. Для мене гэта істотно. Я сканчиваю уже. Я хочу прийти, навести элементарный порядок. Потому что бардак, ну бардак, просто робиться бардак. Я зрозумію, що ніякого впливу на офіс нема. А кроме критики я нічого не зроблю.
калі я прыйду, можа быць, атрымаецца ў мяне на слуханнях папрысутнічаць. Праўда, і зараз у нас спадар Сергей скажа, што не ўсіх на слуханні пусцяць, так? Ну ладно. Я разумею, што ўплыву няма, но ў каардынацыйнай радзе все абяцаюць, но я абяцаю зрабіць справаводства, пячатку, рахунак, звыклыя рэчы, якія павінны быць у звычайнай арганізацыі. Давайте пачынаць з парадку ў сябе ў галавах. А то у нас людзі разумныя, кажуць, даюць інтэрв'ю, блогеры ўсе, палітыкі, все даюць каардынацыйная рада. Скажите мне, что это не имитация, и я вам скажу, чаму гэта имитация. Я вам скажу документально, скажу, что гэта имитация дзейнасці. Тое самае, як полк Кастуся Каліновскага, хлопцам ніякіх прэтэнзій няма. Дапамагаю, доначу, буду дапамагаць і донаціць. А сам полк где? Ну, ведаеце, что такое полк? Вот я, як бы, сын военного, я прожил 20 год у военном городку, где был полк. Нема полка. Ну, полка, и мне ветераны кажут, я прихожу, я размовлял с ветеранами, кажу, ветераны, скажите, а полк есть? Они говорят, Андрей, господи, Андрей, нет никакого полка, это все фикция. Во-первых, он не держит никакой, ну, не трымае ніякі кавалак фронту. Гэта просто хлопцы, якія расфасаваныя ад Херсона до Харкова. Нема, яны не трымаюць. У іх няма нармальнай толковай арганізацыі ў плане таго, што яны там фінансаванне. Яны все роўна у асноўным фінансуюцца украінскім бокам. Гэты полк, ён настолькі умоўны, ну, як па мне, дык полк гэта, ну, гэта сістэма забеспячэння, гэта тое ж самае справаводства, пра якое я кажу, так? Гэта, ну, структура і суполка. Ну, такога няма. Прычым я падкрэсліваю, што я падтрымліваю хлопцаў тыя, якія зараз на перадавой, але бардак, ён, бачыце, як пераехаў, з Беларусі пераехаў бардак і ў нашыя арганізацыйныя структуры, і, на жаль, у полк Каліновскага. Ну, праўда, што нашы арганізацыйныя структуры, інстытуты, якія нас прадстаўляюць за мяжой, ну, бардак і бардак. Ён, канешне, нам нашкодзіць, але не шмат. А вось бардак у полку Каліновскага – гэта бардак, які можа каштаваць жыццё хлопцам, якія там на перадавой. Вось гэта мне не падабаецца. Але ж я ведаю, што там не ўсё добра, там справы з карупцыяй былі. Ну, зараз вылучаюцца людзі, якія там былі, альбо не былі, я не правяраў. Гэта не моя справа. Были, Кабальчук там был. На перадавой. Добра, я не... Не на передовой, а я был не разом с Миколой и Сванишем, разом яны там робили. Я не ведаю, давайте так, добра, былі, вылучаюцца, калі там людзі ведаюць, што гэта прям такія змагары, ну, і пабудуюць структуру, я не бачу у іх у праграме пабудавання структуры. Ну, то есть я не бачу, што вось я читаю праграму волі, так? І дзе там написано, што мы пабудуем, як будзе зроблена канфігурацыя таго, з чаго яны ідуць. Вызвольная армія. Ну, то есть, что это? Это просто, ну, такое. Добра, я не буду критиковать. Зараз мы собрались не для того, как обмерковывать іншыя списы, правда? Добра, я скончу. Калі ласка, ваше питання, давайте почнем з дами. Андрей, вельми цікаво. Я можу підписатися під кожним словом саме твоїм. Я скажу болей, коли такої буде Ялена Петровна, яка стоїть в опорчому списку Білорусі діяння, ти пройде у Координаційну раду, ми будемо працювати разом. Тому що я так само про це думала і повністю з тобою згодна. Але у мене питання таке. Це те, що, так сказати, порядок в Координаційній раді, я думаю, наведемо і так далі, збільшого. Але скажи, коли ласка, у твоїй програмі, тобто в вашій програмі, що сказано про те, як ми будемо вертатися до хати? Ці сказано це, що? Я адкажу на питання, дякую за питання. Значить, глядзіце, як ми будемо вертатися до хати? Ми будемо, ці будемо увогуле вертатися до хати? Я історик, я не буду казати меда, не буду лить мед у ваші уші. Я можу вам докладно сказати. Ми можемо вернутися до хати у наступному році, а можемо праз гадоў 30. І гэта факт. І гэты факт ніяк, мы на яго вельмі, мы не маем інструменту. Я докладняю питання. От, наприклад, ну,
Маша, конечно, Колесникова яна не в раду, але яна так само той говорить, так сказати, тыя, хто былі на стрімі, так само гэтыя думкі. Наприклад, Блок Латушкі говорить, што ён бачыць магчымасць вярнуцца да хаты, весь некие переговоры с Лукашенко. Я так разумела. Про переговоры з Лукашенком, да, про вертання. Ну, глядите, я упевнений в одним. Дякую, я пробачте, що я вас перебуваю. Я зрозумів, я упевнений в одним. Покуль там есть Лукашенко, ніяких переговорів з демократичними силами. І самі Лукашенко? Да, не буде. Лукашенко не буде з нами розмовляти, тому що коли він буде з нами розмовляти, він нас прирівняє до себе, і він посадить нас за один стол. У нас немає інструментів його примусити, а у його немає мотивації, і ми ніколи не створимо таку ситуацію, коли він сяде з нами за один стол, а йому гэта і не патрэбна. Вы ж бачили у 2020 годзе. Ён садзіўся, калі насамрэч было акно магчымасцей і калі рэжым сам ахістаўся вось напрыканцы жніўня. Вы памятаеце? Ён взяў аўтамат, ён не сядзе. Ён возьме аўтамат, ён пастраляе ўсіх і сам застрэліцца, як Муамар Каддафі. Ну, памятаеце, да? Быў чалавек, які там пачалася вайна, і ён все роўна бегаў з аўтаматам, яму там недзе на поўдні Лівіі забілі ў некай трубе там, да, там. Але тое самае будзе з Александром Григоровичем. Ён не сядзе ніколі за наш стол. Не верце, гэта маё асабістае меркаванне. Я не ведаю, як яно там будзе, і ніхто яго не прымусіць, таму што калі ён сядзе з намі, з Латушкай, з Засветай, з кім заўгодна за один стол, то тады ён для сваіх жа вось гэтых сілавікоў, якія яго абараняюць, для сваіх жа ён стане нікім. Яны адразу пераметнуцца да іншага чалавека. Ну просто яны зразумеюць, што все, ён згубіў уладу, яго прымусілі, бо ён сам не хоча, і ён сам гэта дэкларуе. І тут я яму веру. Я веру Александру Григоровичу, ён кажа, што гэта ніхто. І я веру, што ён гэта дэкларуе, і ён праўду кажа. Таму глядзіце, як мы будзем возвращацца. Мы будзем вяртацца ў Беларусь ужо без яго. І я скептик. Я не скажу, что мы приедем в Беларусь, посадим Светлану Тихановскую у перший вагон, так, на броневик, альбо на бронепоезд. Забастовок не будет. Нет. Когда ты сам не говоришь, что выйдем на улицы, вот такого-то. Такого не будет. Такого не будет. Нет, я не кажу, что не будет увогуле, гэта немагчыма. Рано ці позна будзе народны пратэст. Ну, ён адбудзецца, таму што заціскаюцца, гайкі далей заціскаюцца, і таксама іх сарве, як у 2020 годзе. Справа ў тым, скарыстаемся ли мы, не, скарыстаюцца ці людзі там, а мы, я скажу, асабліва і не вернемся, таму што вы бачылі шмат палітыкаў, ось давайте задумайцеся, шмат палітыкаў вы бачылі, якія былі за мяжой, і было гэта акно магчымасцей, і яны прыехалі. Не, што? Прыехаў Пазняк? Ну вось калі захісталася 600 000 ідзе, прыязджай, Зянон Станіславович, бяры, вядзі. Дзе? А дзе быў Франак? Ну Франак, ён не ўлез в акно, а ён свету выцянуў в акно, разумееце? Ну што атрымалася? Па сутнасці так. Ну, якая розница? Калі ты душой з Беларусю, ты можаш в это окно. Я там быў, я хадзіў на гэтыя мітынгі. Я не з'ехаў, нават калі стала зразумела, што ўсё. Я не з'ехаў. Я ўжо з'ехаў, калі стала зразумела, што мне трэба будзе сядзець доўга. А яшчэ калі была магчымасць, я яшчэ до 21-го... Я ведала, што я сяду. Так. А дзе былі гэтыя лідары, якія былі за мяжой, і вось было акно магчымасцей? Вы мне вось задаюць пытанне, вось уже 2 месяцы, а вось там правильно зрабіла там Сурвіла, што не приехала, не передала. Ну, Рада БНР. Дык вось табе 600 000 чалавек з бело-чырвоно-белым сцягам. Калі ласка, прыязджайце, арганізуйце. Я умоўна кажу, ад Сурвілы да Франака і Пазняка, і ўсіх, хто быў за мяжой у жніўні 2020 года. Я вам скажу, чаго яны не... Вы думаеце, мне не было страшно? Я працаваў, я страціў дом, я страціў працу. Мне было таксама страшно. Але я хацеў, мне патрэбны быў лідар. І зараз чалавек, які быў у жніўні тады і не прыехаў, і кажа, што я лідар.
Ну, так ведаеце, такі сумнёўны лідар. Калі ён не прыехаў, мяне не падтрымаў. Вось я сидзеў, і шмат хто з палітвязняў сядзелі, ну, а гэта сумнёўны лідар. І ведаеце, тут можна шмат чаго казаць, я так напалову добра, напалову не вельмі адношуся да Владзіміра Мацкевіча, але ён там быў, ён з'ехаў у Грузію, зразумеў, што робіць не тое, прыехаў з Грузіі і сеў. Таму што ён прыехаў і сеў, і я гэта ведаю. Ну, ён не змог па-іншаму без Беларусі жыць. Вось вам прыклад. Вось вам прыклад, хто вярнуўся ўжо калі стала зразумела, што пратэсты задушаныя, калі стала зразумела, ну па-іншаму гэты чалавек не змог. Не змог жыць, быць. А хто-то змог, як там, ну, пазнякі і франакі. Хто-то змог. І не прыехаў, і не сеў. Я разумею, у кожнага свае абставіны. Добра, я таксама ўцёк. Ну, я не на гэтых людзей, я не кажу, што яны кепскія. Але ўжо і не называйце тады лідарамі, так? Ну, уже, ну, сядзіце і сядзіце сабе. Ну, то есть, таму што тады было патрэбна. І акно магчымасці, з іх ніхто не адмаўляе, што акно было. Ну, акно-то было, но толькі што, ну што ж вы не залезлі ў гэтае акно? І я ўпэўнены, што, можа быць, гэта і, можа быць, перавярнула бы сітуацыю. Можа быць, і магчыма было ўжо прыехаць і праз Украіну, праз Расію, ну, прасачыцца. Калі б гэта нас сапраўдны лідар захацеў прыехаць на пратэсты. Ну, можна было прасачыцца. Ну, хто-то змог прыплыць, да, там, в Петербург на лодачке прыплыць из Фінляндии и сесть на броневик, а хто-то не змог. Таму я з павагай адношусь да Зенона Станіславовича, з павагай адношусь да Франака Вінцуковича. Ой, ну да, Франак Вінцукович, так? Добре. А? Валентинович. Я не ведаю, давайте мы покинем Франциск, яго бацьку зовут Вінцуком, значит, хай буде Франциск Вінцукович, так. Правда ж? Можна? Так, наступне питання, будь ласка. Не питання, а репліка. Ну, ось ти кажеш, що ми, можливо, приїдемо, можливо, через год, через два, через плану, як такого, я розумію, тебе нема. Покуль порядок от тут у Раді. Але ж я так думаю, що все ж таки є одна можливість. З цим планом я йду у Раду. І з цим планом є можливість, справді, я даю год. Вот для этого, для реализации этого плана, как мы вернулись до хаты. И вернулись до хаты переможцами. И как Лукашенко зашел добровольно з улади и передал уладу тому человеку, який назове Рада. Вот для чего я иду в Раду. Это мой план. Добре. Коли ласка. Я не супер. Коли я скажу, я думаю, что... Вельми цудовний план. Да, я супер, я підтримаю любого чоловіка, у кого є план. Коли ласка, робіть, просто я не бачу можливості. Ну, насамрэч. Да. Добре, праз год, калі гаспадарня Елена хоча і кажа, што атрымаецца праз год, я буду толькі вдзячна. Але ж я хочу адзінае сказаць вось пра план. Калі ўжо вы кажаце, ой, Колас нічога не думае, там, яго спіс нічога не думае. У мяне ў спісе даволі такі шмат разумных людзей, так? Людзей, якія робяць. Я скажу, ну, у мяне ў спісе шмат людзей, якія робяць для беларушчыны. Тут шмат рэчаў. Я могу сказаць за кожнага амаль. Давайте я не про гэта. Я хацеў сказаць про планы на будучыню. Глядзіце, я думаю, што нам як дыаспары здесь, нам усім беларусам не істотна, дзе ты жывеш, у Германии, альбо во Францыі, альбо ў Літве, альбо ў Грузіі. Нам усім патрэбна зрабіць адно. Нам усім патрэбна зрабіць нешта прынесці ў Беларусь, калі адкрыецца вось гэта новае акно магчымасці. Нам нешта патрэбна ім даць. Што мы ім можам даць? Фінансы мы ім не можам даць, бо мы тут самі на грантах сидзім і не можам самаарганізавацца. Мы не можам ім прывесці, вось, калі ласка, вам 20 мільёнаў даляраў, там, мы не зможам гэтага зрабіць. Давайте глядзець праўдзе ў вочы. Мы не зможам гэтага зрабіць. Што мы можам ім даць? Толькі падтрымку інтэлектуальную і некі умоўны набор інструментаў, каб нешта змяніць.
Змяняць будзем не мы. Не мы гэтыя беглыя паўмільёна за мяжой. Час ідзе, хто-то асімілюецца, хто-то не вернецца, большасць не вернецца, я ў гэтым упэўнены. Больше свернется. Ну, давайте так, гэта невядома. Можа вернуцца, потом скажуць, ёечкі, куды я прыехаў і зноў з'едуць, і такое таксама магчыма. Я скажу так, мы павінны, што мы ім прынясем? Вось Беларусь без Лукашэнкі, што будзе пасля, і што мы зможам, як мы зможам ім дапамагчы? У нас будзе вельмі кароткі перыяд, каб дапамагчы, калі не стане Лукашэнкі. Гэта прыблізна паўгады. За гэтыя паўгады мы павінны дапамагчы. Нават калі мы не збіраемся вяртацца, гэта моя місія. Я хочу нешта дапамагчы. Што я магу дапамагчы як звычайны чалавек? Я буду дапамагаць тым, чым змагу. Напрыклад, я выкладчык, прапрацаваў у сярэднім спецыяльнай навучальнай установе, СУС называецца, так? Я магу прапанаваць рэформу зрабіць там. Рэформу, напрыклад, не адукацыйную, а выхаваўчую. Так? Таму што тое, што тая ідэалогія, якая зараз, якую я назіраю там з БРСМам і з гэтым пакланеннем абы-чаму там, так? З гэтымі нейкімі там святамі другога красавіка, вось было свята, і там, дзе ўсе студэнты і ўсе школьнікі ідуць там дзень едзінення народов России і Беларусі. З этой белібердой трэба хутка будзе нешта даць. Гэта я магу. То есть я маленькую рэч магу. Я прапаную кожнаму з беларусаў падумаць, што мы зможам даць, калі будзе акно магчымасцей. І вось мы гэтым менавіта павінны займацца. Просто даць. Я думаю, што можа бізнес хай падумае, што даць бізнес. У сэнсе таго, што калі у людзей там можа быць нейкія магчымасці фінансавыя, арганізаваць навучанне, семінары, гэтак далей, прыехаць на Беларусь і навучыць тых беларусаў. Таму што я ўпэўнены в адным. Будучыню Беларусі в асноўным будуць вырашаць тыя беларусы, якія зараз там, у Мінску. І будучы прэзідэнт там. І амаль што ўсе будучыя дэпутаты, якія будуць выбраныя ўжо ў новы парламент, яны амаль што ўсе там. 90% будзе там. Яны там. І нам з імі трэба рабіць. Мы пра іх забываем. Мы ў сваёй бурбалкі здесь, тут вось эта бурбалка апазіцыйная такая, да, і ў выгнанні. Мы ў сваёй бурбалкі, мы так жывем, быццам бы там, нас там нехта чакае. Я вам скажу, што нас там асабліва не чакаюць і яшчэ скептычна. Нават самыя разумныя людзі, якія супраць Лукашэнкі, яны да нас будуць ставіцца скептычна. І ў прынцыпе, яны маюць рэч. Мы не думайце, што мы туды прыедзем, так, у Пружаны, альбо там у Ваўкавыск я свой прыеду, альбо ў Кобрын, альбо ў Магілёў. І нас там прымуць і скажуць: «Ёй-ёй, 10 год альбо 15 пражыў у Літве, альбо ў Польшы, ідзі сюда, вось табе пасада». Па-першае, мы не можам займаць пасаду, мы там не жылі, мы не разумеем сутнасці тых праблем. Па-другое, і нам это не трэба рабіць. Нам трэба прыйсці і памагчы абраным людзям, памагчы трошкі накіраваць Беларусь у бок еўрапейскасці, трошкі адарваць ад Расіі. Вось моя такая думка. Калі ласка, яшчэ пытанне, якія ёсць. Я хочу подякувати всім. Ні, так питання є ще. Ні, треба мені зайти, тому я хочу з вами 8 годин. У нас сама созвон, тому мені треба бути на місці. Ось велике дякую, Андрей. Дякую вам. За цікаву розмову. Скажем так, на більшість процентов, на 70% я з тобою згодна. Є некоторые питання, які я, конечно, я думаю, да, треба обмірковувати, тому що нема того ще і досвіду, тому що є таке висказування, хто владіє інформацією, владіє миром. Тобто той інформацією, якою повинні володати, ви не володаєте. На великий жаль. Не думайте так. Ось. Тому, кришку і скажу так, що Олена Петровна володає. Тому добре, я довести до вас, і максима тое, що как підняти вас дух, ось, я думаю, я гэта максима зроблю. Тому вас я завтра дякую вам, сподарыня Олена. І я думаю, до побачення. До побачення. Максима ми побачимося у Раді, але ж я так само дала заявку на
гэту сустрэчу 1-2 травня. Мгм. Я, на жаль, не буду 1-2 травня, я поеду на гульні до Мацкевича, мене запросили, тому якби я Ну, тоді до зустрічі. до зустрічі у координаційній раді. Так, я так само сподіваюся, що ваш спис пройде. Мені так само близькі ідеї вашого спису «Білорусідзеяння», Юрай Зінькович. Я бачу, що це не системний спис, ну, в сенсі не системний у системі нашої, ось, у системі нашої... Много того, Так. що ти зараз говорив і Так. почув. Дякую, будемо Ми знати. не працівники, щоб ми ті люди, які повинні скомпонуватися, тому що Бог об'єднує, а сатана роз'єднує. Тому щось ми можемо, так сказати, з чимось Не згодна. Так, Я але буду ж чекати від вас Для ось... цього ми тут зібралися, щоб некую думку Мгм. з усіх сторон її продумати і прийняти некое рішення, можливо, навіть і компромісне, ось, щоб воно задовольняло усіх. Тому от на цій ноті Дякую. До зустрічі, дякую Будемо вам. працювати. Дякую. Сергій Загадич. Дякую. Так. До Усього доброго вам. побачення. Ну что, коли ласка, хлопці, да, коли ласка. Все будет, да, вот Лукашенко там пропадет и живет. Ты вернешься в Беларусь? Я скажу так, я не буду врать. Я очень не люблю, когда люди кричат, что они там на русском языке, ну, задают Да, вопрос, да. я отвечаю на русском. И на яким задаюсь питание, на таким я отказываю. Я не буду врать. Я скажу так, очень маленькая вероятность, что я вернусь, но я ее не исключаю. Я скажу так, я не знаю, в каком буду я состоянии, ну честно, вот я так анализирую, ну окей, там, в каком я буду через 5 лет состоянии, что у меня будет со здоровьем, что у меня будет с семьей, что будет в Беларуси, ну давайте думать, какая она там будет, может там будет война, извините меня, а она, вероятность есть, да, ну куда мне, на разрушенный Донбасс возвращаться, что мне делать, да, или может у меня будут какие-то проблемы, я не знаю, может со здоровьем, может финансовые проблемы, может, это очень много вероятностей. То, что я хочу вернуться, да. То, что вернусь я или не вернусь, я не буду говорить. Еще раз объясню. Смотрите, на данный момент, вот предположим, да, окей, там, вот, ну, завтра помрет Бармалей. Ну, все, крякнул Бармалей и все. Ну, бывает, все под Богом ходят. Я скажу так. У меня есть факторы, которые за, а есть факторы, которые против, да. Вот моя семья уже здесь как бы корни пускает в Польше, да. Я же говорил, что дочка уже, она не умеет писать кириллицей. Ну что я сделаю? Ну я ее учу репетиторством, но она пишет очень медленно, читает отлично, пишет вообще, ну нет практики, что мне делать? Ну пройдет еще 5 лет, она закончит школу. И куда я дочку свою, в какой я универ ее в Беларуси пристрою, ну условно говоря, если она не умеет писать? Ну как человек не умеет писать по кириллице или пишет очень медленно и коряво, да, набирает там, потому что нет практики, даже если ты на клавиатуре набираешь, тебе нужна практика, книг, да, я же не могу заставить ее 8 книг читать, и так польской литературой. Это один фактор, да. Второй фактор, например, работы, потому что, окей, да, я там условно иду в политику и молодой ноунейм, я не знаю, как у меня получится. Может, я просто скажу, ребята, через 2 года, у меня не получилось, все, и пойду там преподавать. Ну и окей, я пошел преподавать. И куда мне возвращаться? В Волковыский колледж на зарплату в 1500 рублей? Ну, во-первых, извините, в 1500 рублей? Ну, ребят, окей, чтобы, я... Еще один фактор такой, вы знаете, я вот о нем часто думаю. Я не знаю, я скажу, думаете ли вы, мне вот интересно, напишите у Сергея там, да, в комментариях, добре. Тут до вас вельми шмат питань, Я ви просто ведаю. так довго відказуєтеся. Все, спочатку я скажу на питання кожного, хто тут, правда, тому що я не прийшли, а вже після на питання. Значить, глядите, я не ведаю ще одного, яка ситуація буде в Білорусі, чи буде ілюстрація, і ці буде вибудована система оборони прав чоловіка. Тому що, коли не буде ілюстрації, і те ж саме, умовно кажучи, пробачте мені, морди остануться там же при владі, я туди їхати не хочу. Навіть коли вони дозволять мені приїхати. Тому що я чоловік. Коли я туди приїду, мені буде потрібна моя реабілітація, коли держава це буде робити. Мені буде потрібна умовне судове пробачення, вертання всього, що мені конфіскували.
Ну, гэта правда. Просто тэхніку, телефон, зброю у меня было там, стрельба, так. Ну, всего, что там конфисковано было. І тады я задумаюся, ці варта ехаць у Беларусь, я ўбачу, ага, яна змянілася. Яна, як тая самая Літва, памятаеце, вяртала ўсё, што было да Савецкага Саюза, там, до 46-го альбо до 39-го года. Вось калі дзяржава такім чынам пакажа мне, яна будзе зацікаўлена во мне як у спецыялісце, як у чалавеке, калі яна мне пакажа, Андрей, вось я зацікаўлена, вось все, з лукашэнкаўскай эпохай покончено. Вось, калі ласка, вось ты реабілітаваны, вось мы тебе вернем, сімвалічна, мне не патрэбныя гэтыя грошы. Я готовы іх занесці там у царкву, просто я праваслаўны, я готовы занесці іх, ну, аддаць там это, ну, альбо просто, ну, набыць сабе зброю, ну, тое ж самае, так? Я готовы гэта зрабіць. Я ўбачу, калі дзяржава гэта будзе рабіць, я яшчэ, ну, гэта будзе дадатковы чыннік, каб я вярнуўся. Ой, пробачьте, я уже тут хожу на белорусской мове, ну, вы понимаете меня, это будет дополнительный этот. А когда нет, то нет. Ну, извините, но если я увижу, что вот сталинские репрессии, вроде вас реабилитировали, но вам ничего не вернули, и вы все равно ходите под колпаком у Мюллера, ну, ребят, ну, серьезно, вы хотите, чтобы я туда возвращался? Ну, как бы, блин, ну, это, смотрите, ни одному человеку, кто был реабилитирован и выпущен из ГУЛАГа в 1953 году, не вернули имущество. Ни одному. Вы считаете, вот, и все такие говорят, сейчас придет оттепель. Ребята, оттепель рознь. Ну, то есть, вы должны это понимать. Добре, я отказал на питание. Так, еще кому-нибудь... Коли ласка, може, Ян, что-нибудь мне хоче задати наш організатор, дякую йому, до речі. Добре, і давайте я тоді спитаю ось відносно програми виборчої. Ти казав, що ти більш приземленно на все це глядиш. Ну так. І був такий термін «студент окреслений», як це реалізувати. Адкуль гэта лічба і ці ёсць нейкі больш дакладны план крокаў, вось ты прыйшоў у Коордынацыйную раду, напрыклад, ёсць у цябе колькасць там 5 месцаў, і што ты першае зробіш? Добра, я, глядзіце, умоўна кажучы, калі за мяне прагаласуе наш народ, і калі я пройду со сваім спісам у Коордынацыйную раду, першае, што я зраблю, я зраблю умоўную чек по-англійски, не иллюстрацию, ну, анализ, так? Буду збирать информацию. Ну, немагчыма там нешта побежать, взять, выхватить меч, там пачаць рубить все налево и направо. Потребно будзе нейкім чынам собрать информацию про то, что зараз адбываецца. Бо я человек новый, я не ведаю, як гэта функцыянуе. Ну, то есть я не ведаю, шчыра кажучы, не ведаю. Мне патрэбна зразумець правила гульні. Другое, што я зраблю, адразу як я зразумею правила гульні, я буду рабіць ініцыятывы, так? Ну, вось тое, што я абяцаў. Ініцыятывы наконт самафінансавання. І я думаю, я буду прасоўваць, таму што з кім я не размаўляў з усімі спісамі, яны, канешне, так, ой, крывяцца, ну, падтрымаем, ну, вось я буду на гэта напіраць. Самафінансаванне. Третье, я покажу прикладом, як я буду робити гэта самофінансаванне. Ось. Четвертое, я буду напирать на справаводство. Я буду напирать на тое, давайте робить юридичную особу. Тому що я разумею, що самофінансаванне амаль немагчыма без юридичної особи, тому що немає рахунку. Ну, як ти будеш рахунок? Тобто, гэта першапачаткова, што трэба зрабіць, гэта зрабіць юридичную особу і перарабіць усе документы. Тому што у нас часам бывае некая посада, а ў пасадзе 2 абзацы. Ну, умоўно кажучы, должностная инструкция, а там нифига нет. То есть, если у тебя нифига нету, ты, значит, ни зафига не ответственен. Ну, извините меня, что я уже перехожу, мне просто злости не хватает. Нет у тебя обовязков. Я хочу, чтобы все спикер, вице-спикеры, секретарь, кто там еще есть там, каб яны подписали паперку, где была их отказность. Зараз отказности нема. Юридичная, фактичная отказность. Мы отказные за гэты кавалак працы.
Вось гэта, я з гэтага буду пачынаць. Вы мяне пытаецеся, з чаго я буду першыя 99 дзён пачынаць. Я прыйду як дэпутат і папрашу, зраблю афіцыйны запрос дакументацыі. Я гэта магу зрабіць. Я буду гэта все асвятляць праз свае каналы з дапамогай, там, можа, цябе, Ян, так, з дапамогай Сергея. Вам я просто не откажут. Пачакайце, калі не адкажуць, вам не адказалі. Ну, конфигурация что вы была зробите? одна. Почекайте, я зараз отказываю на питание Ну, ось человека. вам не отказали, ну, попутное питание. Ось ви написали, зробили запрос, вам просто не отказали. Почекайте. Игнорують. Игнорують, і, значится, мы будем далее выбудовывать, далее будем план дзеянняў. Калі гэта не робіцца, можна насамрэч, да, там нейкі матч ідзе, прабачце. Трошки тут шумновато было. Значит, отказываю на питание Сергея. Так? Что робить, коли нема отказу? Так? Глядите, есть официальное справаводство. Так? И коли это справаводство не дзейнічае, так? То можно не просто, ось як спадар Сергей, я, до речі, ваша праца есть, не просто быть абуджаным, так? Не просто быць і крычаць аб гэтым. Так? Гэта, як паказвае практыка спадара Сергея, практыка показала, што гэтым нічога не дасягнеш. Глядзіце, па-першае, калі я прыходжу ў каардынацыйную раду, умоўна кажучы, калі так адбудзецца, і я пачынаю некую дзейнасць як ужо дэпутат, і я аб'ядноўваю фракцыю, я пачынаю нешта рабіць, і на мяне не адказвае. Вось бачыце, глядзіце, прабачце, я патлумачу. Вось калі гэтае пытанне, то яго трэба вельмі добра патлумачыць, не крычаць. Глядзіце, аб'ядноўваецца фракцыя, так? Я зараз пісаў каардынацыйную раду у избирком. Яны мне адказалі. Раблю запрос, брухану, адказвае. Калі не откажешь, Калі не адкажа, я па-першае подключу вас і гэта все. Пачакайце. Дайте мне отказать. Какой у вас механизм? Ну так дайте отказать. Ну вам не откажут. Почекайте, дайте отказать. Во-перше, калі мяне будуць ігнараваць, ну просто ігнараваць мяне і увесь мой спіс, я буду размаўляць з усімі спісамі і буду гэта асвятляць, буду шукаць людзей і сваіх паплечнікаў. По-другое, я буду не просто праз сваё СМІ, бо ў мяне няма блогерства і няма падписчикаў. Я буду нейкім чынам старацца прасоўваць гэта у тыя СМІ, якія глядзяць, а ўсё ж таки вы разумееце, што ўсё ж таки вы разумееце, што Еўрараду, тое ж самае, там, Наша Ніва, альбо іншыя СМІ, там, Раду Рацыя і іншыя, гэта ўсё ж таки іншая аўдыторыя, так, яна больш шырокая, ўсё ж таки тут спрачацца. Ну, так они вас отменят, вас не будет нигде. Пачакайце, ну вы ж не ведаеце, хто... Я ведаю. Я вам скажу, вы не ведаеце, хто за мной стаіць, і вы не ведаеце, якія ў мяне ёсць грошы, і не ведаеце, якія сувязі. І я зараз не магу на гэта пытанне адказваць. Вы ўбачыце гэта на працягу 99 дзён. Пачакайце. Што мне зараз тут всему Петрухіну тут парасказваць, што я буду рабіць? Я бачу, што робіцца бардак. Я іду яго вырашаць. Всё. Ну я зараз тут, бачыце, зараз все парасказваю, што я буду рабіць. Навошта мне, нашим з вами, умоўна кажучы, ворагам, расказваць план? Ну ёсць план, вы ўбачыце. Можете мяне крытыкаваць у жніўні, калі ласка, можете мяне тут раз 5. Ну і все. Ну такі ўжо такія пытанні для чаго? Ну так і все. Тут добрае пытанне. Калі за вами ёсць людзі, грошы, то чаму вам не создаць, як вы хвалілі суполку, напрыклад, у Рослава, якая самаарганізавалася, і не ісці ў каардынацыйную раду, якая себе дыскрэдытавала цалкам? Я зараз падлумачу. А чаму вы, спадар Сергей, разглядаеце каардынацыйную раду у вас? У ваших галаве, у ваших вачах, яна дыскрэдытавала. А ў мяне, у маей галаве, гэта інструмент, які магчыма павярнуць
нам на благо народу, Механизм, можно а не сказать? кидаться, пробачьте меня, какашками. Механизм. Ну, Можете у сказать, вас как есть. вы повернете Раду? Я там, вам где- яшчэ раз адказаў, што механізмаў ёсць шмат. Я не бачыў, каб вы ішлі дамаўляцца з фракцыямі, ну, з іншымі. Я не бачыў гэтага дамаўлення. Трэба дамаўляцца, а не кідацца какашкамі. Ну, умоўна кажучы, прабачце ўжо за мяне, таму што так, наступнае. Я яшчэ раз скажу, пазіцыянаванне ваше, ну, так то, як вы себе Не, позиционуете мы же про на вас вашем скажем, канале. не про меня. Ну, так Про я вам вас. покажу. Ваш механизм. Как вы зробите так, чтобы координационная рада Я вам поменялась? только что Вы не потлумачили. Какой записывайте, коли вы уже Да. не можете записать. Пишем- Записывайте. пишем на аудио. Первое. Ну, все пишется. Ну, да. так. Записывайте. Какой механизм поменять? Сергей, першае. Гэтага яшчэ не адбылося. Ну, то есть не адбылося. Пачакайце, мы людзьмі ў каардынацыйнай рады з лідарамі спісу. Ісці дамаўляцца. Іншага плану няма. Ну, ісці паказваць чалавечнасць і адэкватнасць. Другі спіс. Ісці, ну, другое пытанне. Ісці не апозіцыянера, які там ва ўсіх кідаецца, прабачце мяне, какашка. А чем я кидаюсь? Ну, бачите, у вас такая своеобразная. Не, а чем репутация. я кидаюсь? Что я роблю такого, что непристойно, Вы- образы? вы- Вы кажете, кидается, и это значит, что кидаешься Пробачте, типа глядите, чем-то неприемным. Господар Сергей, я вам кажу, что, умовно кажучи, вы не займаетеся агульно по-русски созидающим процессом, созидающей этой. У вас критики, на вашем канале критики очень много. Прям мне задали вопрос не про конструктивность критики, вы мне задали вопрос, почему вы считают вас вот кидальщиком какашек. Не, вы сами сказали. Да. Вы Почему? считаете, Я вы же сказали, вам что вы объясняю, считаете. потому что вы не работаете на созидание. Вы не притягиваете к себе группы людей. Вы притягиваете только зрителей. Ну, и мы бы с вами могли бы поконкурировать в честной борьбе, если бы вы сейчас пошли в Координационный совет своим блоком, который вы создали, не напишите ничего, что у вас получилось. И я ответил уже на 3 ваших вопроса. Давайте еще кто-нибудь вопрос задаст, если вы хотите. Коли ласка. Вопрос я не хочу задавать, но вы видели, что я подошел к дверям, да? Да. Ну и вот, Я как позрозумел. только увидел человека, у меня никакого желания. Я зрозумів. Добре. Ну, ви ж бачите, некоторі люди не хочуть у стрімі задавати от питання, тому що це стрім Сергія. Добре, давайте так. У нас уже з більш за годину йде прямая трансляція, навіть більше. Глядите, покольки у нас есть живый эфир, и у нас она такая жвавенькая, я думаю, эмоции я дал тут нормально. Давайте я ще на 3 питання ваші откажу. Я думаю, 3 питання навіть по 5-10 хвилин я готовий відказати на питання ваших глядачів, тих, які зараз на стрімі. Сергей И всё. спроси, с кем он готов вступить в коалицию? Лидеры, фракции, просто личные политические предпочтения? Отвечаю. Хороший вопрос. Значит, во-первых, я еще не прошел, ребят. Мне нравится, когда вы задаете вопросы о том, что я еще, может быть, я наберу меньше 3% и не пройду, ребят. Но такие вопросы, вот мне нравится вот это наша, извините меня, инфантильность белорусов, да, задавать вопросы там, подождите, я пройду, и я обещаю, когда хотите, хай господар Сергей меня пригласит в живой эфир 19 або 20 мая, так? 20 мая я откажу на питання, з ким я готовий вступити в коаліцію, тому що, може, інші списи і не пройдуть, і якби я зараз буду, аби що казати на камеру, правда ж? Добре. Все? Наступне, ні, зараз скажу, коли всі списи пройдуть, ну, вже коли чоловіку цікаво по системної, не системної, так? Списи, у яких нема людей, які були, скажімо, супрацовничали, були замазані офісом, у яких представники офіса, представники кабінета, навіть там міністерка економіки, зараз там від Європейської Білорусі, там міністр у двохосі, там ще в якому списі. Ось мені ближче ті списи, у яких цих людей нема. І це натурально, тому що не треба зв'язувати виконавчу владу з законодавчою. Это так. По-другое, мне близкі списи, у яких у програмі хоч кавалочок
адгукаецца маёй праграмы. Гэта праграма працы з дыаспорай. А не тыя мэты вызвалення Беларусі, увогуле вырашэння праблем Беларусі. Давайте навучымся спачатку вырашаць свае праблемы. І трэцяе. Я пайду у кааліцыю нават з Павлом Павловичем Латушкай і з Франком, калі гэта дапаможа мне і дапаможа беларусам. Таму што я не бачу, ну там супраць прям такого супрацьстаяння, супер противостояния, чтобы не идти и не договариваться с этими людьми. Они мне ничего плохого не сделали. Ну, если у них есть возможности, у меня есть возможности, давайте их объединять. Я готов, ну, на нормальных, адекватных, паритетных основаниях готов с ними тоже объединяться. Не надо ставить искусственные барьеры между нами, между фракциями. Мы все-таки идем в общем. В общем, я ответил на вопрос, я думаю, Так очень Латушка полно. же замазан с режимом. 25 лет ему служил. Вы казали, что... Так я работал 11 лет в колледже, так что мне теперь? Ну, я идеологию преподавал, представляете, 2 года. Ну так что? Ну, преподавал, потому что некому было в колледже у нас идеологию преподавать. Просто вы кажете, что с теми, кто Ну, так замазался, что? не буду, а потом кажете, что будете... Я не говорил не буду, я говорил в первую очередь с теми, во вторую очередь с теми, в третью очередь с теми. Не перевирайте, пожалуйста, мои слова. Там все записано, окей. Окей, все записано, я же говорю, я буду работать, если это будет на благо белорусов. Не перевирайте, вы пытаетесь искусственно поделить, и вот это вот называется как раз таки то, о чем мы говорили 15 минут назад, про кидание. Люди задают вам питання. А ты отлично. Еще Другое питание, коли ласка, мы домовились про 3, на одно я уже На отказал. какую легитимность может претендовать группа людей, сформированная 5000, ну, тех, кто голосует, с непрозрачной избирательной системой? Какая-то легитимность будет, когда менее там 1% проголосует людей, тех, которые в изгнании? Какая-то легитимность вообще? Сейчас объясню насчет легитимности. Значит, смотрите, у властей в Беларуси вообще легитимности никакой, в плане того, что это просто люди, захватившие власть. Это понятно. У них нет Они все никакой. решают. Они, Очень да, много. решают, Они решают. но легитимности у них нету. Эта власть нелегитимная, непризнанная, по сути, ни своим народом, да, как бы, ни другими. С ними договариваются, как с бармалеями, да, ну, приходится с всякими диктаторами. Второе, по поводу легитимности и избрания. Сколько бы людей не пришло и не проголосовало в этот координационный совет, всегда можно будет сказать, что это мало. Кто устанавливает планку? Ну вот кто? Понимаете? Есть правила выборов, что Подождите. какой-то процент повинен от соток людей Окей. проголосовать, чтобы они были Хорошо. легитимными. А если будет 5 человек или 10, тоже можно сказать, но они же проголосовали. Ну, я иду туда представлять интересы тех людей, которые за меня проголосуют. Я буду представлять тех людей. Я четко говорю про диаспору. Вот за меня проголосует, дай-то бог, 1000 человек. Значит, я буду представлять интересы 1000. Я не рвусь представлять интересы миллионов и нигде, по-моему, этого не указывал. Но идет же о легитимности выборов. То есть, если это погрешность статистическая, то какая легитимность этого? Говорить можно, да, я вот представляю интересы Виталика, например. Но, ну, значит, вы легитимны в рамках вашей с Виталиком дружбы. Ну, все, как бы все просто. Мы будем легитимны в рамках тех, которые мы сами установили. Как бы тут все просто. Это же политика. Ну, конечно, политика. Ну вот. Политика без Вы же шли, что же, 2 года назад в эту же самую координационную раду. Ну, И сейчас вы говорите, что вы еще действующий депутат, да? Ну, слухайте, я Ну, слухайте, ну вот я слухайте. то, что шел, я то и роблю. Я шел в Ну. медиагруппу, и я... Вы знаете, роблю то, это что- было еще и... Ладно, давайте третий вопрос, потому что у нас уже вот, может, здесь 1,5 часа. Ну Да. ладно, вот от Василины вам. Что вы туда, вы сказали, что я принесу в координационную, что вы туда принесете? Вас туды даже не пустять. Гэта ўжо сфарміраваная групіроўка праходзімцаў з такімі, як вы, яны навучыліся распраўляцца. Вось, пакуль вы іх не зробіце, ну типа не Ну я лідараў не понял. будзе. Все, тут уже прям настоящий Не, ну это просто многоточие. электорат спрашивает. Да, хорошо. Смотрите, я никого не собираюсь бить. Так?
ну, альбо там прымушаць да чагосьці. Я іду з дакладна зразумелымі мэтамі у каардынацыйную раду. Я іду з дакладна зразумелай павесткай. І калі мяне не прымуць, ёсць такая верагоднасць, я буду дзейнічаць у рамках, у тых рамках, якія мне дадуць. Я скажу так, я не збіраюся браць кавалерыйскім наскокам каардынацыйную раду. Не збіраюся гэтага рабіць. Для мяне будзе дастаткова тое, што калі я стану дэпутатам, калі мяне бяруць, для мяне ўжо будзе дастаткова, што я чалавек, прадстаўляючы інтарэсы хаця бы тых 1000 беларусаў, якія за мяне прагаласуюць. Гэтага ўжо будзе дастаткова. І для вас гэта дастаткова, вы дэпутат, і вы кажаце, я дэпутат, я вось раблю стрымы і зараз усіх закидываю какашкамі. Я буду сказаць, я дэпутат, я не раблю стрымы, я не кидаюсь какашкамі. Вы лічыце незручныя пытанні какашкамі? Не, я не лічу. Я лічу вашу рэпутацыю у большасці беларусаў як рэпутацыю скандальнага блогера. І гэта сапраўды праўда. А можете гэта абгрунтаваць? Что такое скандальный блогер? Окей. Скандальный блогер, это что? Скандальный блогер – это блогер, які заваёўвае сабе рэпутацыю, бярэ для сябе там подписчиков, набірае падпісантаў шляхам скандалу, так? Шляхам таго, што вы неканструктыўным шляхам нешта вырашыць і паказаць, што я гэта зрабіў, вось, канструктыўна нешта спрацаваў. Прывядзіце, калі ласка, прыклад скандала. То, что я зрабіў скандальна знаете, Сергей, я глядзеў ваши стрымы, там часам глядзеў на ваш канал. Где скандал? Почекайте, дайте мне отказать, не перебивайте, бо у нас с вами отрымліваецца, вы заўсёды меня перебиваете. Вы ухиляетесь просто. Я еще раз скажу, вы не умеете вести диалог. Просто вы... Вот опять он меня перебивает. Сергей, вот это и есть скандал. Почекайте, колею меня не трэба вяртаць, вы задаете пытанне, я адказваю. Окей, про скандал. Вось. Потому что вы, Сергей, человек, який элементарно поводите себе немножко не так. Вы спрабуете. Вот вы зараз и робите скандал менавіта тым, что человека перебиваете. Я вас спросил про скандал. Вот скажите так про вы, скандал. Сидите и молчите, а я вам откажу на вашем канале. Размовляете. То вот я, коли вас не даю выйти с колеи... Я кажу молчите, потому что вы меня перебиваете. Все. Сори. Вот. А не тому, что я хочу вас покрывдить. Так вот, скандальный вы блогер, тому что вы не робите ничего конструктивного, вы робите деструктивную повестку, и яна відаць усім, скажем так. И я бы вельмі быў рады, каб вы на якім-небудзь сваім стрыме сказали, что вы зрабілі годнага для беларусаў дыаспоры, акрамя того, что вы запрашаеце себе на канал людей и сами кидаетесь какашками во всех. И люди, якія у вас на стриме, кидаются какашками на всех. Я отказал на ваше пытанне. Дякую за тое. Но вы не отказали на пытание. Какой скандал? Что значит кидаться какашками? Приведите приклад хотя бы один. Сергей, давайте так. То бок вы не можете приклад привести? Скажите, не могу. Тяжко вельмі з вами размаўляць. Конечно, потому что я предметно пытаюсь, а вы агульно кажете, як шановні. Я хочу сказать, что вы конструктивно. Конкретно. До вас приходят люди, якія критикують конкретно все, и большинство людей... Что критикуют? Что они не так кажут? Сергей, з вами, ведаете, тяжко размовлять, я зараз ловлю себе на думке... Так что, критика это плохо, критиковать не треба или что? Дайте мне отказать. Я ловлю себе на думке, что у меня ось есть такий студент, з яким треба працювати, ведаете, тому що він ваш студент. І я не можу нічого з ним робити, треба його навчити, а він мені задає ось таке ось питання провокативне. І, скажімо так, спрабуе неканструктыўна размаўляць на сустрэчы з беларусамі ў Вроцлава, а спрабуе кожны свой стрым пераўтварае ў нейкі фарс
так і ператварае ў некае абы што. Дзякую вашым гледачам за тое, што глядзелі. Я думаю, яны разбяруцца, я думаю, яны ўсё ведаюць, ўсё бачаць. Калі я даставіў гэтым стрымам і нашай беседай сёння ў беларусах Вроцлава задавальненне вам усім, калі ласка, запрашайце. Я хочу падзякаваць нашай беларускай суполкі ва Вроцлаве, якая организовала гэтую сустрэчу. Хочу падзякаваць гасцям, хочу падзякаваць, Сергей, вам. Вы таксама адлюстраванне нашага грамадства і вашыя падписчики. Дзякуй вам. Я адказаў шмат болей, чым... сказали про скандал. Все. Вы не А про скандалы, конкретный приклад. Все, я Вы не сканчиваю. можете сказать. Все. Я не могу сказать, Сергей. Господи, прости. Все, это- да, вот это вот все. Давайте залайкайте Сергея, там все у вас. Ну, у сябры, вас, вы ж да. самі бачите, що спадар Всё, голос каже агульно, а конкретно по справі Конечно, сказати. по справе никто не может сказать. Спадар голос каже, що критика – це Все, дякую вам. недобра реч. Дякую вам, глядачі добре, Сергієвого каналу. Дякую Дуже вам, солодко, Сергій. да. Всім дякую, до побачення. Добре. Ось, шановне господарство, можете как бы зрабіць высновы, да? То есть чалавек ліў ваду колькі 1,5 гадзіны, а калі дашло до конкретных пытанняў, не можа адказаць, у чым заключаецца моя скандальнасць. Агульна ты крытыкуеш, ну так шмат хто крытыкуе кого. Я что, ображаю своей критикой? Мы уже скончили, я могу вести, скончили, так? Да, мы скончили. Вы мне протягиваете задавать пытанні і гэтым правакуеце і кажаце, што Андрей, нема гэта скандала. демократия, гэта демократия, як вы хотели? Демократия Демократия и- это незрушные пытания, Я вам понимаете? разумею. И то, что вы почитаете чат, что Дякую. вам написали люди там, это демократия. И они написали, что вы як чиновник льете воду, Отсутність что не маете... демократії вашого виховання. Дякую. Дякую. Я... Так, все. Я тоже. А? Я думаю, що тут же сьогодні походить. Скажите, пожалуйста, тут есть прибирання? Так, конечно. Слухай, потримай, будь ласка. Сябри, зараз я вернусь, схожу в эту у прибиральню и скончим потом. Витек держит телефон. Выбирали. А я вот такой нет. Я не собираюсь возвращаться в Беларусь. Все возвращайтесь, а без меня. Я если вернусь, то только с паспортом другой страны. И говорю и говорю. Вот эти вот сказки-поразки, которые рассказываете, что вы вернетесь все, ну, возвращайтесь. Мне тут там нечего делать на этой родине, уродине. Так что такие дела. Так. Не. Пойду я. Я пойду вниз. Вот такая тут суполка. Вот, видите, тут стенд. Вот. Тут какие-то, наверное, дети рисовали. Вот эти малюнки. Тут все показывается. Мне нравится то, что этот человек вот говорит, что не собирается туда возвращаться. Молодец. Что здесь надо жить. Хватит, нажились уже там в Беларуси той. Я говорил и говорю, под мостом буду вздыхать, но туда не вернусь. 4,5 года жизни забрал эта родина. Так, ну что, На, тут уже можно всех снимать. Так куда мы идем? я Нет, чекай. Ага. пойду вниз. Сейчас, сябри, докончим. Докончим. Зараз я приберу, тут может так само. Так, ну что, сябри, ну правда ж была шутка? Все, дякую велике. І вам дякую. До побачення. Все, Сергей, а ще йде трансляція? Конечно. А, господи, прости. Конечно, я же Ладно, еще да, должен я со хотел- зрителями я вас хотел- обсудить. я хотел Обсудить то, что вы не стримано себе поводите подчас гутарки з Ну, людьми. не стримано, вам же потрібна була емоція, я її дав. Мені Кажіть, потрібно, ласка, кажіть, мені і моїм ласка. глядачам потрібні були відкази на питання, але не треба вас розводити на емоцію. Ну. Так, Ви що скажете мені ще? ні, я хочу подякувати вашим глядачам і слухачам за увагу. Хочу я ще сказати
думайте головою, калі ласка. І, калі ласка, обов'язково голосуйте на виборах у Координаційну раду за спіс номер 1. Ваш голос. Сябры, я закликаю вас ввогуле не голосовать ни за які спіс у Координаційну раду, а тим больш за спіс Андрея Колоса, тому що ви... До побачення, сябры, Ян, до побачення. Тому що ви самі бачили, да, що, мне ось, що я кажу, прикольно, тому що, О, подожди, а где мой этот? А где мой этот? А, у меня в кармане, вот он. Блин, я думал, что потерял микрофон. Ось. Потерял микрофон, а микрофон у меня, извините, американский. Ось. І ось така от отрималася хуторка. І що я можу сказати? Ось я кажу, що я бачу перед собою звичайного белорусского чиновника лукашиста, который просто накидывает, и нават я не лишу себе моцным спикером, да, но так поводить там, кидая какашками там скандальні і не привести ніякого прикладу. Я просто думаю, так що отримовується, що критикувати вогуле не треба. Я так завсёды думал, да, у меня бывают, конечно, эмоциональные выступы, да, максимум я там когось и, типа там, Береза вырает и тут, дякую великий, сябры, все, пойдем мы коротей з гэтым світыкам поп'ем кавы, вось, хто хоча нас пачаставаць кавай, там ось ёсць гэта кубачак, мы пойдем сейчас на остров, тут есть такі остров, и там можно пить пиво. Пойдем. Можно. Единое место в городе, где можно пить пиво. У нас есть транспорт. Ось, мы поедем на роверах, выпьем там бутылочку пива и поедем до хаты. А я Великий против дякую, что были с нами. Пьяка. Великий дякую вам за активность. Ось, вы сами бачили, что я робив все, что мог. Ось, я мага шмат ваших питань. Мне самому было вельми цікаво поглядеть на формат таких мероприемстваў, да. Скажу, что интерес до яго нулявы, калі б не з вітыкам, там было б толькі, іх было б 4 чалавека. 4 чалавека в Роцках. Вот как я размаўляў з лукашистами, да, не был там, хотя может быть, до побачення. Живе Беларусь, Боже, храни Америку. Нех жиє Польська. Нех жиє Польська і слава Україні, звісно.